Ну што ж, падчас гэтага абмену перамовы непасрэдна адбываліся паміж КДБ, ФСБ і агенцтвам выведкі Польшчы. Чаму гэтым разам лёсы людзей вырашалі спецслужбы? Ну, бачыце, тут вельмі складаная камбінацыя. Сапраўды, вось гэтыя людзі, гэта дзесятка, сярод іх ёсць асобы, якія займаліся агентурнай дзейнасцю, у прыватнасці вось той малдоўскі спецслужбіст, які працаваў на КДБ Беларусі, ён прызнаў сваю віну. Так што тут часткова такая шпіёнская сапраўды гісторыя. Але вось што тычыцца, таму не дзіўна, што і беларускі КДБ, генерал Церцель і яго людзі тут актыўна ў гэтым сюжэце удзельнічалі. Ну але што тычыцца менавіта Анджэя Пачобута, то, канешне, гэта класічны выпадак, калі мы бачым палітычнага закладніка, які прайшоў праз вялікія выпрабаванні і вытрымаў. І гэта той выпадак, калі я асабіста хочу сказаць, што я вельмі рады і я ганаруся, што знаёмы з Пачобутам, мы з ім кантактавалі ў прафесійных справах, нават у адным падарожжы разам былі. Я вельмі рад, што гэты сапраўды нязломны чалавек, як назваў яго Дональд Туск, нарэшце на свабодзе. Будзем спадзявацца, што Анджэй пачуе вашыя словы і абавязкова таксама пацешыцца. Але ўсё ж такі Анджэя Пачобута ўлучылі ў адзіны спіс са шпіёнамі. Ці гэта такі своеасаблівы цынізм рэжыму, або тут умяшалася ў справу Расія, якой быў выгадзен вось гэты Буцягін, і якога меліся экстрадаваць ва ўкраіну, і вырашыла такім чынам далучыцца гэтага абмену? Тут быў цэлы шэраг зацікаўленых гульцоў. Так, канешне. Вось ведаеце, Лукашенко, ён усё ж такі віртуоз у сваім жанры, таму што ён дзіўным такім парадаксальным чынам здолеў усім дагадзіць. І таму ж Коулу, таму што для яго гэта паспяховая дыпламатыя, і Малдове, таму што ў межах гэтага абмену былі вызвалены Расіяй два афіцеры малдоўскіх спецслужбаў, наколькі мне вядома, і Пуціну, канешне, таму што ягоныя людзі выцягнуты, і польскаму боку, безумоўна, бо гэта такі важны палітычны поспех для таго ж Дональда Туска і іншых прадстаўнікоў польскага кіраўніцтва. Так што вось пры ўсім цынізме Лукашенко, канешне, тут паказаў, так бы мовіць, найвышэйшы пілатаж. Прычым гэта ішоў такі доўгі цынічны торг. Сёння вось на гэтай прэс-канферэнцыі ў Варшаве прагучала, што, ну і раней такія чуткі былі, што Пачобут ужо быў улучаны ў адзін з папярэдніх спісаў на вызваленне, але ў апошні момант Мінск перамяніў сваё рашэнне. І сапраўды гэтая камбінацыя, яна доўга рыхтавалася. Я згадваю, што ў снежні на так званым усебеларускім народным сходзе Лукашенко, калі каментаваў вось гэту справу Пачобута, чаму ён не вызваляецца, чаму дасюль за кратамі, ён тады сказаў, што маўляў, гэта наша з палякамі справа, і там мы падалі спіс нашых людзей, якія там займаліся выведнай дзейнасцю, а мы наўзамен гатовы, як ён сказаў, даць злачынцаў адпусціць. Ну, так бы мовіць, класіка жанру. Нашы гэта штірліцы, гэта выведнікі, гэта героі, а з іх боку злачынцы, так бы мовіць. Ну, але як бы гэта не фігуравала ў катэгорыях рэжыму, ў катэгорыях Лукашэнкі, гэта вельмі вялікі поспех, і радуе тое, што неўзабаве зноў Джон Коул, як ён сказаў, прыедзе ў Мінск, і трэба меркаваць, што, канешне ж, з цынічных сваіх нейкіх інтарэсаў, але Лукашенко ўсё ж такі адпусціць на волю яшчэ адну групу палітвязняў. Давайте вернемся безпасярэдне да Анджэя Пачобута. У размове з намеснікам галоўнага рэдактара газеты «Выборчай» ён апавёў, што адмовіўся ад выезду ў Польшчу, пакуль не атрымаў пацверджання ад афіцыйнага Менску і польскага боку наконт магчымасці вярнуцца назад у Беларусь. Давайте паслухаем. Калі супрацоўнікі КДБ сказалі, што я выязджаю ў Польшчу, я адмовіўся. Я запатрабаваў гарантый, што змагу вярнуцца. Яны спыталі чыноўніка адміністрацыі Лукашэнкі, патэлефанавалі польскаму паверанаму ў справах. Я спытаў, ці змагу вярнуцца ў Беларусь. Ён пацвердзіў. Беларускія чыноўнікі таксама пацвердзілі.
Спадар Александр, то ў чым тады логіка прымусова вывесці у Польшу, ну, вось такім чынам задзейнічаць у аперацыі абмену, каб потым, ну, у выніку дазволіць пачобуту вярнуцца ў Беларусь, чаго менавіта не дазволілі іншым палітвязням? Ну, бачыце, тут ўсё ж такі спецслужбы дзейнічалі па сваім канонам, я ж кажу, як у нейкім шпіёнскім рамане ці ў кінастужцы, на мяжы гэты абмен, гэта, так бы мовіць, класіка жанру. Што ж тычыцца вяртання ў Беларусь, наколькі я ведаю, Дональд Туск сказаў пачобуту: вы вольны чалавек і, маўляў, вам гэта вырашаць, але ж тут варта, на мой погляд, улічваць, я разумею гэтае жаданне, і казалі, што Анджэй адмаўляўся раней выходзіць з-за кратаў менавіта таму, што хацеў застацца ў Беларусі. Гэта такое высакароднае жаданне, але разам з тым тут трэба глядзець праўдзе ў вочы, таму што вяртанне ў Беларусь – гэта вяртанне ў вялікую турму. Ну, хіба што ягоны лёс будзе пад асаблівай увагай, вось як і ў выпадку з Міколам Статкевічам, які застаўся ў Беларусі, які дарагой цаной заваяваў для сябе свабоду і перамог рэжым. Але, канешне, вяртацца ў Беларусь у сённяшніх умовах – гэта ўсё ж такі вялікая рызыка, на мой погляд. У нас ёсць таксама сведчанне Радослава Сікорскага адносна нармалізацыі дачыненняў паміж Менскам і Варшавай. Ці гэта магчыма? Давайте паслухаем і таксама вернемся да нашай размовы. Я згадваў, ужо былі адлігі ў нашых дачыненнях з Беларусю. Былі такія перыяды, калі там не было нашых палітычных вязняў, а Лукашенко спрабаваў мець нармальныя дачыненні як з уласна Польшчаю, гэтак і з цэлым еўразвязам. Мы заўсёды будзем адказваць жэстамі добрай волі на жэсты добрай волі. Сапраўды, гэта можна стварыць новую адкрытасць. Але гэта залежыць ад палітыкі Лукашэнкі. Я не хачу даваць завышаных абяцанняў, бо мы раней зрабілі гэтыя памылкі. Мы думаем, гэта відавочна рухаецца ў слушным кірунку і вырашаць Лукашэнку, каб атрымаць выгаду ад гэтага. То якую ініцыятыву павінен праявіць Лукашенко, каб нармалізаваць гэтыя стасункі паміж Менскам і Варшавам, улічваючы, што ў прынцыпе зараз пасля вызвалення Анджэя Пачобута, ось як засведчыў Віталь Цыганкоў у нашым папярэднім эфіры, ну няма сэнсу рэжыму ў Менску паграшаць гэтыя стасункі, правакаваць яго мігранцкімі атакамі альбо нейкімі іншымі правакацыямі. Ну так, тут здаецца, пэўныя завалы ўжо прыбраны з гэтай дарогі развіцця ўзаемных дачыненняў, але тут варта ўлічваць вось гэтую спецыфіку рэжыму антызаходняга па сваёй сутнасці. Вось глядзіце, Джон Коул ужо шчыраваў на літоўскім кірунку і заклікаў абодва бакі да ўзаемаразумення, да дыялогу. І хачу нагадаць, што літоўскі прэзідэнт Наўседа 4 тыдні таму акурат адвёў 4 тыдні мінскаму рэжыму на, так бы мовіць, выпрабавальны тэрмін, на тое, каб не ляцелі гэтыя шары, не атакавалі нелегалы мяжу Літвы, каб усе гэтыя фуры вярнуліся. Ну, калі падсумоўваць, то толькі з фурамі болей-меней нібыта збольша, так бы мовіць, вырашылася пытанне, і то з іх садралі ўсё ж такі грошы за гэту вымушаную стаянку. А так, Віленскі аэрапорт зачыняўся ў гэтым месяцы. Мігранты таксама 2 рэкорды аж паставілі, сумныя рэкорды па колькасці спробаў перасекчы мяжу. Таму вось такое ўражанне, што Лукашенко просто па сваёй натуры ён не хоча ісці на кампрамісы, гэта ён лічыць нейкай праявай слабасці, а для аўтакрата выглядаць слабым гэта не камільфо, так бы мовіць. Таму так добра, што вось цяпер і Сікорскі прапануе праявіць добрую волю з боку Мінска, але ці дачакаемся мы, гэта яшчэ пытанне. Таму што сама прырода аўтарытарнага рэжыму такая, што цяжка зварыць кашу з дэмакратыямі. І, спадару Александр, паколькі вы асабіста ведалі Анджэя Пачобута, хацелася б запытаць, вось што адным з лістоў Анджэй адзначыў, што не хоча пісаць прашэнне аб памілаванні, у тым ліку і таму, што прызнанне ягонай віны зневажыла б памяць тых людзей, якія аддалі жыццё, будучы ў польскім антысавецкім падполлі. Што гэта можа сведчыць пра ягонае
такія арыентыры духоўнасці, маральнасці? Ну, гэта чалавек са сталі, я б так сказаў, не баючыся пафасу, таму што сапраўды у гэтай сітуацыі, ведаеце, у прынцыпе, я, напрыклад, ніколі б не кінуў камень у тых, хто пісаў такія памілоўкі, як яны кажуць, таму што, каб вырвацца з палону, гэта, ну, дапушчальная цалкам такая мера. Але ў кожнага свая мяжа цвёрдасці. Я думаю, што вось гэта пазіцыя Пачобута, які... Гэта ж пякельныя проста ўмовы. Вось Ігар Лосік, я чытаў у тэлеграм-канале, іншы палітвязень былы, згадваў, у якіх нялюдскіх умовах апошнія гады сядзеў Пачобут. Ён праз усё гэта вытрымаў. Гэта сведчыць, канешне, пра выключныя маральныя якасці. Гэта сапраўды герой Беларусі і герой Польшчы. Спадар Александра, калі вяртаемся вось да нармалізацыі гэтых стасункаў і да гэтага вызвалення, ну ці магло быць так, што ўсё ж такі Варшава, хоць зараз і Радослаў Сікорскі, і Дональд Туск заяўляюць, што яны чакаюць нейкай ініцыятывы з боку Лукашэнкі, таксама нешта паабяцалі Лукашэнку, ну, прынамсі на нейкіх словах, так, каб яго залагодзіць і ў гэтым выпадку завяршыць гэтую вялікую угоду па вызваленню Анджэя Пачобута, якая цягнулася, ну, не адзін месяц і нават не адзін год. Так, сапраўды, вось, дарэчы, цяпер у кантэксце сённяшняй падзеі становіцца болей зразумелым, чаму, напрыклад, летась у лістападзе Варшава раптам, ну, для такога старонняга назіральніка, раптам адчыніла два памежныя пераходы, хаця нібыта з боку Мінску ніякіх шырокіх жэстаў не было. Цяпер зразумела, што гэта, напэўна, была частка вось гэтай вялікай камбінацыі, што Мінск такім чынам, магчыма, запатрабаваў такую своеасаблівую перадаплату, калі можна так сказаць. І мы можам толькі здагадвацца аб контурах гэтай угоды паміж Мінскам і Варшавай, а тут яшчэ і Вашынгтон уплецены таксама ў гэтую вялікую гульню. Тут пра іншае я б хацеў сказаць. Якія б ні былі планы, я вось звярнуў увагу, наколькі асцярожны спадар Сікорскі, міністр замежных спраў Польшчы. Я думаю, ён памятае, як ён з тагачасным нямецкім калегам Гіда Вестэрвеле ў 2010 годзе перад выбарамі прылятаў у Мінск да Лукашэнкі, тады ад імя еўразвязу абяцалі 3 мільярды долараў у выпадку, калі болей-меней культурна, так бы мовіць, Лукашенко правядзе выбары. І той нібыта абяцаў, але калі адбылася плошча, то ён не стрымаўся і кінуў сваіх гэтых, як ён кажа, красаўцаў на разгон той маніфестацыі. Тады дзесяткі чалавек трапілі за краты. Таму, па-першае, тут вось галоўная перашкода ў паляпшэнні дачыненняў паміж Беларуссю і Варшавай у нашым выпадку. Гэта спецыфіка рэпрэсіўнага рэжыму. І другі момант я хацеў бы падкрэсліць. Так, вось пан Сікорскі кажа, што былі перыяды, калі ў Беларусі не было зусім палітвязняў, але гэта было до 20-го года. 20-й год і потым 22-й год, пачатак агрэсіі, пачатак вайны супраць Украіны, гэта такія дзве адсечкі, якія сведчаць пра тое, што рэжым Лукашэнкі патрапіў у як ніколі вялікую, моцную, катастрафічную залежнасць ад Масквы. І тут вялікае пытанне, наколькі Пуцін дазволіць Лукашэнку паляпшаць дачыненні з Захадам, паколькі Масква, канешне, ў гэтым абсалютна не зацікаўлена, насупраць яна зацікаўлена ў мацнейшай ізаляцыі Беларусі.